Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пожарная бяспека з роем. Питер, пожарный на один день. Глядзіце, сябры. Дастаньце засцерагальнік, накіруйце шланг на агонь і націсніце тут. Паспрабуйце. Застерогальник не вылазить. Віншую, Пітер, цяпер ты маленькі пажарны. Уга, круто! Е! Ого, ты як сапраўдны пажарны. Ганаруся табой, сыне. Я пагляджу, дзе паставіць вогнетушитель. Не, мама, бяспека нашай сям'і будзе ў руках пажарнага. Слушно, хай будзе нашим экспертам по бяспецы. А? О, не, огонь, огонь! О, не! Мы выратаваныя. Я сапраўдны пажарны ці не? Ура! Питер, было праўда круто. Мой брат пажарны. Воу! Спокойно, дружок. Адыдзі тут небяспечна. Здаецца, нормально. Что? Питер! Вох, даруй, я думаў, тут пожар. Божечки, я спужалася. Моя сукенка! Что такое? А раптам? Тата, я тут, отсунься! Питер, пожару няма. Так смачно пахне! Милый, хутка ўжо. Амаль готова. Гарыць! Пожар! Было небяспечна. Питер, что ты нарабіў? Прадухіліў пожар. Питер сапсаваў нам барбекю. Питер, гэта быў бяспечны агонь, у яго просто тлушч трапіў. На грылі такое пастаянна здараецца. Мама, гэта небяспечнае мысленне. Пачнецца пажар, і ты не зразумееш. Гэта была апошняя кропля. Я гэта забіраю, Питер. Не! Ён мусіць быць недзе тут. О, знайшоў! Что такое, дружок? Пожар! Чаму ён не працуе? Дружок, што здарылася? Тата! Питер! Что такое, Джин? Рой, хутка едзь у дом Пітера, у іхнім гаражы пажар. Зразумеў. Рой! Ніхто не пацярпеў? Не, з намі ўсё добра. Я займуся агнём, а вы будзьце ў бяспечным месцы. Добра.
Дякую, Рой. Наш дом мог цалкам згарэць. Прабачце мне, вогнетушитель чамусьці не спрацаваў. Пітер, а можна мне паглядзець? Трымай, Рой. Скажы, Пітер, ты ім карыстаўся? Угу. Калі ледзь не пачаўся пажар. Пітер, вогнетушитель нельга выкарыстоўваць вечна. Калі ты ім карыстаешся, вогнетушитель губляе газ і ціск у ім падае. Потым ён нічога не выдзьме. Трэба рэгулярна правяраць вогнетушитель і глядзець, каб ціск быў дастатковы. Лепей трымаць вогнетушитель каля выхаду, каб яго было лёгка знайсці. Каб скарыстацца вогнетушителем, дастань засцерагальнік. Стань спінай да ветру, накіруй шланг на агонь і націсні на ручку. Так ты спыніш агонь. Пітер, з твайго боку было адважна паспрабаваць патушыць пажар, але ты мусіў адразу эвакуявацца. Правільна, Рой. Вышэй нос, Пітер. Ты стараўся выратаваць нашу сям'ю. Так, гэта праўда. Так, а цяпер памяняем твой стары вогнетушитель на новы. Круто! Зусім новенькі. Хай і застанецца новым. Я абяцаю, я больш не буду ўсё тушыць. Дай патрымаць. Ні за што. Што? Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.